меч гладиатора. Я взял Фридриха Ницше эпиграф. Не глядите на солнце, вашим ночным вачам хопить і місяцового святла. Чого вартыя багацце і пасады, калі яны атрыманы не ў спадчыну, а здабытыя мазалямі і цягам часу, кар'ерысты марнасці, марыянеткі маралі, на калені перад грамадскім, толькі на каленях вы здольны задзіраць адзін перад адным галовы. Вы гуляеце ў жыццё, як тэатр Шекспіра, мне ж даспадобы амфітэатры Нерона, на іх добра размумаевым з усіх бакоў пяску, дзечыя асобы сапраўды паміраюць і перамагаюць, хвалююцца і кахаюць і цешацца, калі перажывуць канчатак апошняга дзеяння жывой п'есы. Вы майстры сцэны, толькі акторы, вычварэнцы саміх сябе, а яшчэ пытаецеся, чаму не карыстаюся агульнаю шклянкаю, а п'ю з пляшкі і абавязкова в адзіноце. Я не бачу вас, вы яшчэ не памерлі, але так і не нарадзіліся. Дзе вы? Я магу успрыняць вас праз кінуты з трапезы думак абсмоктаны шчам інтэлект, які вы пішаце мараллю, тады ўвесь свет ператворыцца ў амфісцэну. Як гэта прыгожа, жывая карцінка вашага праяўлення, сваркі і бойкі між дзяржавамі, народамі, класамі. Я углядаюся ў любоў і нянавісць і не бачу добра і зла, а вы між любов'ю да жыцця і веданнем аб смерці знайшлі абрызаную костку і прагнуце з яе мяса. Кожны з вас павінен любіць бліжняга, а вы спачуваеце адзін аднаму. Яшчэ горш, вы блытаеце любоў з самаахвярнасцю. Кажу вам, меч гладыатара – гэта пэндзель, якім фарбуюць жыццё, а не свет ад колер жыцця.